Гей, вітаначкі. Нешта давно нічога не запісваў. Цудоўная вам гісторыя. Учора мы прыехалі ў Баржоме, у Грузію. То есть гэта, напэўна, адкуль пайшло Баржоме, і дзе ёсць крыніца Баржоме. А вось і гэта самая найсапраўдная Баржоме. Я пасмакаваў, што крыху падобна на тое, што ў бутэльках прадаецца, але не вельмі. Вось, такі гісторыя. Прыехалі мы засяляцца ў кватэру. Кватэра на верхнім паверсе. Машыну пакінулі дзесьці далёка. Дамовіліся з гаспадаром, дзе што як. Вось, і паглядзелі, што пры гэтым доме во двары ёсць месца, дзе машыну можна пакінуць. Ось, і я паркануўся, узяў старэйшага хлопца і чемадан, пару сумак і пайшоў. Каханая ўжо была ў кватэры з мелкім. Вось, і мы выходзім, і выходзе жанчына і кажа нам, што мы адкуль. Я паказваю пальцем на верхні паверх пад'езда, дзе мы замовілі кватэру, дзе мы будзем некалькі дзён жыць. Вось, яна кажа, што вам тут паркавацца нельга. Я говорю, чаму? Яна кажа, таму што гэта толькі для жыхароў гэтага дома. Я кажу, ну добра, я не жыхар дома, давайте я свае нейкія шмоткі закіну і праз 10 хвілін перапаркуюся, дзесьці, не ў гэтым месцы. Яна кажа, не, так нельга. Я кажу, я не хачу. Яна паказала, што паркавацца трэба дзесьці на гары, і потым з гары неяк спускацца. Я кажу, што я не пайду з чемаданам з гары неяк з-за таго, што нейкая жанчына мне там нешта кажа. Вось. І яна мяне фізічна пачынае блакіраваць. Я чемодан на колёсиках. Чемодан мой пачынае выкідаваць у мяне з рук. Вось. І ён ужо пакаціўся, там колёсікі добрыя, вось ён катаецца цудоўна. Вось. І яна кажа, я на прынцып пайду, я не пушу вас. Усё на рускай мове адбываецца. То есть яна добра размаўляла. Вось. І яна, в прынцыпе, я лічу, што вось у такой сітуацыі рабіць. Што пайти перапаркавацца, вызваць паліцыю. То есть зразумела, што і яна нейкая. Вось. І тут выходзіць гаспадар нашай кватэры. Некалькі слоў ён ёй сказаў па-грузінскі. Вось. І ў яе ўжо улыбка. Ось, усё добра. Ой, а я лічыла, што вы там просто у гатэлі дзе-то остановіліся і што гэта ўсё не, вы не ў нашым двары жыхар, таму там та-та-тара. Прабачце, ні разу яна не сказала. Ось. А потым гаспадар расказаў, што гэта настаўніца быўшая. І яна вось, я не ведаю, галоўная па двары. Яшчэ цікава было, што яна паклікала знаёмую, знаёмая тоже на рускай мове размаўляла. Добра. Вось. І яна кажа, што ну вось глядзі, як-то яе там завуць, напрыклад, Лена. Глядзі, Лена, ось, это ж не будзе месца, каб астацца вось, напрыклад, тваім суседзям ці цябе. Яна кажа, я ўжо припаркавала машыну. Яна кажа, добра, я тоже припаркавала. Вот хтосьці прыедзе з нашых суседзяў, і яны не припаркуюцца.
Яна, ну гэта ж не дзел. Яна кажу, да хай паркуецца. Яна іскала падтрымкі у сваёй знаёмай і яе не знайшла ў знаёмай, но ўсё роўна. Вось. І атрымліваецца, што першае ўражанне аб гэтым горадзе, гэта невялічкі горад уздоўж ракі, ён, ну, ўражанне было такое сябе. Вось. І зараз, пасля гэтых штук, я не вельмі хачу выязджаць лішні раз з гэтага двара. Не ведаю, што ж там адбудзецца пасля. Хаця ўжо сёння зранку схадзіў, паглядзеў, дзе ёсць месца некаля жылых дамоў і шмат месца. Не ведаю, магчыма, 5 хвілін ад нас. Магчыма, туды паркануцца, каб не раздражняць такіх вось. Ну, гэта, я так разумею, што нейкі унікум, таму што наогул грузіны, асабліва ў нейкіх гарадах, якія зарабляюць грошы на турызме, гэты гарадок менавіта такі. Баржомі сюда прыязджаюць, нейкія хайкінгі тут ёсць, горы тут ёсць. Ну, прыгожа. Мы яшчэ палядзім гэту прыгажосць. Вось такая вам цудоўная гісторыя, дарагія падпісчыкі. Всё. Да пабачэння. Пішыце ў каментарах, як вы лічыце, трэба ли абараняць аўтамесца ў сваім родным двары.